Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме завітаем на спектакль, што прадставіў тэатр студыя кінаакцёра да дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай Адчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Даведаемся пра прэм'еру, што рыхтуе напрыканцы сезона гомельскі гарадскі маладзёжны тэатр. Разгледзім рукапісы і фотаздымкі Васіля Быкова на выставе да стагоддзя народнага пісьменніка Беларусі. Убачым шэдэўр Ільі Рэпіна, што прывёз у Мінск з Санкт-Пецярбурга дзяржаўны рускі музей. Пройдзем шляхамі мары ўспамінаў разам з творчымі калектывамі Мінска ў межах рэспубліканскага фестывалю «Беларусь. Мая песня». Пачуем мелодыі, што падрыхтаваў дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь для сваіх прыхільнікаў на закрыццё 96-га музычнага сезона. І пазнаёмімся з традыцыямі кітайскай культуры на выніковым канцэрце студэнтаў і магістрантаў у педагагічным універсітэце імя Максіма Танка. І пачнем праграму з віншаванняў. Сёння адзначаецца адно з галоўных хрысціянскіх свят – Дзень Святой Троіцы. Ён ладзіцца на 50-й дзень пасля Вялікадня і ў праваслаўі адносіцца да ліку 12-х святаў і праслаўляе Найсвяцейшую Троіцу. Праваслаўныя хрысціяне ў гэты дзень упрыгожваюць дамы і храмы зялёнымі галінкамі бярозы і кветкамі, якія сімвалізуюць абнаўленне людзей, дзякуючы Святому Духу. Адна з традыцый свята на Палессі на другі дзень ладзіць абрад ваджэння кусты. У 2015 годзе гэты незвычайны рытуал быў уключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Сёння ў жывой традыцыі ён захоўваецца толькі ў аграгарадку Лобча Луніцкага раёна. І ў першую чаргу дзякуючы ўдзельнікам народнага фальклорна-этнаграфічнага гурта «Лапчанка». На другі день Троїці, на великий свят. Адзначыўся гэты тыдзень і днём памяці і смутку. 22 чэрвеня па ўсёй краіне зладзілі шэраг мерапрыемстваў, прымеркаваных да дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай Адчыннай вайны і генацыда беларускага народа. Так, у мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой» правялі традыцыйны мітынг-рэквіем з ускладаннем кветак да вечнага агню і ваенна-гістарычную рэканструкцыю, прысвечаную гераічнай абароне Брэсцкай крэпасці. А напярэдадні ў Брэсце быў дадзены старт сумеснаму беларуска-расійскаму праекту «Цягнік памяці». У сталічным палацы мастацтва да 80-годдзя вызвалення Беларусі прэзентавалі выставачны праект «Колеры вялікай перамогі». 150 мастакоў, архітэктараў і дызайнераў аднародных да сёлетніх выпускнікоў творчых ВНУ адлюстравалі ў сваіх палотнах, плакатах, манументальных і дэкаратыўна-прыкладных творах боль успамінаў. Ёсць у нашым праекце і тыя часткі, у которых ёсць не столькі трагізм, колькі, магчыма, гераізм. Таму адной з частак гэтага праекта з'яўляюцца нашы фондаўскія работы. Гэта работы, которые рассказывают про тематику жанчыны. Жанчына на войне, жанчына, которая пахала поле, которая чакала своих детей, которая плакала над листами, якія прыходзілі. Прэс-канферэнцыю і перадпрэм'ерны паказ паўнаметражнага анімацыйнага фільма «Мемарыяльныя комплексы Беларусі» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» зладзілі на гэтым культурным тыдні ў кінатэатры «Беларусь». Рэспубліканская прэм'ера карціны, прысвечанай 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, запланавана на 27 чэрвеня. Праект уяўляе сабой альманах з 5 частак, кожная з якіх распавядае пра памятнае месца і падзеі, што там адбываліся. Туды ўвайшлі гісторыі пра мемарыяльныя комплексы «Алла», аперацыя «Баграцыён», дзецям ахвярам Вялікай Адчыннай вайны, прарыў і буйніцкае поле. У карціне выкарыстаны як натурныя здымкі, так і анімацыя. У тэатры студыі кінаакцёра да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і гадавіны з пачатку Вялікай Адчыннай вайны прадставілі спектаклі радавыя паводле п'есы Аляксея Дударава. Над прэм'ерай працаваў мастацкі кіраўнік тэатра, народны артыст Беларусі Александр Яфрэмаў. Гэта першы зварот калектыва да тэксту Аляксея Ануфрыевіча, хаця амаль 40 гадоў таму радавых ставілі на шматлікіх тэатральных пляцоўках Савецкага Саюза і далёка за яго межамі. Па драматургіі і маштабу падзей рэжысёр прыраўняў гэтую п'есу да грэчаскіх трагедый Сафокла і Эўрыпіда. І ў той жа час яна паказвае беларусаў чуллівымі і добрымі, нават у складаныя гады вайны. Мы репертуарный театр, у нас своя труппа. И вот труппа и должна была сыграть этот спектакль. И достаточно сложно идут репетиции, потому что это мое поколение. У нас мы дети победителей в войне. У нас генная память.
но ее надо пробуждать в нашем поколениях тех, которые сейчас живут в нашей стране. Они должны помнить эту войну, помнить эту победу и помнить страдания собственного народа, и как он все вынес, выдержал, и как он победил. У гомельскім гарадскім маладзёжным тэатры да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прадставілі спектакль «Па-за часам». У ім паказана вайна і мір па розныя бакі тэлефоннай лініі. Перад гледачамі разгортваецца гісторыя аднаго выпадковага званка з 1972 ў 1942. Пра творчыя пошукі калектыва і іншыя пастаноўкі, што папоўнілі рэпертуар установы ў гэтым годзе, асаблівы фармат спектакляў для юнай аўдыторыі, а таксама супрацоўніцтва з рэжысёрамі з іншых краін у наступнай размове. Елена, здравствуйте. Здравствуйте. В биографию Гомельского городского молодежного театра вписано следующее, что это первый в Беларуси частный независимый театр. В чем еще он пионер на театральной сцене в Беларуси? Да, на самом деле это так. В 1992 году по инициативе и на средства московского бизнесмена, уроженца города Гомеля Григория Фиглина был создан первый в Беларуси независимый театр. Замышлялся он как экспериментальный театр. И репертуар строился таким образом, чтобы удивить зрителя. И спектакли выходили пару раз в неделю. В 1999 году театр стал государственный. Он получил название Гомельский городской молодежный экспериментальный театр-студия. А в 2008 году решением Гомельского городского исполнительного комитета театру было присвоено имя Гомельский городской молодежный театр. Молодежный театр, он всегда стремился быть каким-то уникальным. И я еще обращу внимание, что сцена нашего театра тоже достаточно уникальная. Можно назвать ее иммерсивной. Сейчас это модное направление в театральной практике, потому что зритель практически он видит любую эмоцию на лице актера, то есть обмануть зрителя в данном случае невозможно. И, соответственно, игра актеров от этого, наверное, еще более искренняя, еще более вдохновляющая, еще более какая-то настоящая, живая. Ну и своей целью, конечно же, мы хотим вызвать у людей эмоцию. Мы хотим, чтобы зритель, который пришел в наш театр, о чем-то задумался. Экспериментальный театр, но глядя на репертуар того года, обратил внимание, что нету классики. Только произведения авторов, не широко знакомой публике. В этом и эксперимент? Я думаю, что да, и по сей день мы стремимся формировать свою репертуарную политику, чтобы отличаться. У нас на самом деле в репертуаре есть классические произведения, и Чехов, и Гоголь. Но поставлены они немножечко Ну, не конечно, классически. конечно. На сегодняшний день, в век цифровых технологий, надо привлечь зрителя в театр и повести его за собой в конечном итоге. Есть ли у театра практика сотрудничества с зарубежными режиссерами? На сегодняшний день практика сотрудничества у нас с российскими режиссерами. В этом театральном сезоне, который вот уже завершается, мы сотрудничали с российским режиссером Дмитрием Мироновым. Это уже не первое сотрудничество было. И российским режиссером Кириллом Соленовым. Кирилл Соленов поставил на нашей сцене экспериментальный, да, спектакль «Как убить еще один вечер». Театральная фантазия, так определил жанр режиссер. И поставлена она по пьесе Некрасова. Все мы знаем Некрасова больше как поэта, а вот именно как драматурга Некрасов менее известен. Поэтому вот опять же эксперимент молодежного театра в том, что мы стремимся и образовывать зрителя каким-то образом. Можно ли назвать визитную карточку спектакля, визитную карточку театра? Вот, на мой взгляд, это 451 по Фаренгейту, потому что этот спектакль на слуху, он был на Мартконтакте, и очень отзывы настолько интересные. Во-первых, по продолжительности, во-первых, по иммерсивности. Да, Анна, вы совершенно правы. Мы гордимся этим спектаклем. Новизна этого спектакля в том, что он поставлен в двух частях. Режиссер и спектакля Дмитрий Миронов, российский режиссер. Мы его поставили в
прошлом сезоне. Это действительно спектакль, который ведет зрителя. Зритель задумывается, какой путь проходит главный герой к себе, к Вере. И я думаю, что все-таки какие-то ассоциации он в отношении себя тоже делает. В этом году отмечается 80-летие освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. И, конечно же, театральные коллективы поддержали эту тематику. Какой был представлен на вашей сцене спектакль? Мы поставили необычный спектакль. По произведению Кира Булычева «Можно попросить Нину». Спектакль в нашем репертуаре называется «Вне времени». Все мы с детства знакомы с произведениями Кира Булычева по фильмам «Гости из будущего» и другим. А вот именно произведение «Рассказ», он очень небольшой, но он фантастический, как и другие произведения Кира Булычева. Сюжет разворачивается в 1972 году, когда главный герой звонит своей подруге и попадает в Москву 1942-го. Спектакль получился очень интересным, ставил его минский режиссер Роман Шедловский. Формат, который выбрал режиссер, но он, опять же, необычный. Спектакль и музыкальный, и фантастический. Мы определили жанр как фантастика нити судеб. Ведь на самом деле ошибочный звонок, он связывает наше поколение. И на сегодняшний день, когда мы живем под мирным небом, у нас все есть. Нужно, наверное, задуматься, как это сохранить, что нужно делать для того, чтобы не повторялись ужасы, которые выпали на судьбы наших бабушек, дедушек. Не забывает коллектив театра и о юной аудитории. И в начале лета была поставлена вторая часть спектакля «Денискины рассказы». Чем интересен формат этого спектакля? Это особенный проект. Да, у нас с вами в диалоге получается ключевое слово «особенный», экспериментальный. Потому что тематика театра такова – эксперименты. Это правда, это правда. Спектакль идет с использованием LED-экранов, которые создают дополнительную реальность. Ну, скажем так, как в студии данной. Поэтому у ребят это вызывает особый интерес, когда декорации на сцене на самом деле минимальные, а именно вот эту атмосферу двора, школы создают уже современные технологии, создают LED-экраны. И этот спектакль – продолжение Денискины рассказы, которые вышли в прошлом году. Мы видели, какой интерес это вызывает. И идея продолжения, она вот буквально сразу же. В этом году спектакль «Денискины рассказы», он включает в себя рассказ «Как я гостил у дяди Миши», но мы его немножко переиначили, и наш герой Дениска Кораблев приехал на экскурсию в Минск. И мы показали достопримечательности нашей любимой столицы. И даже в отзывах мы получали такое, что можно продавать туристическим фирмам, куда нужно водить детей, школьников с целью воспитания, с целью образования. Поэтому Дениска у нас в этом году побывал в Национальной библиотеке, на Кургане славы, в планетарии. Ему было очень интересно. Я думаю, что можно делать продолжение, путешествовать по городам Беларуси таким образом. Мы задумываемся над таким, да, долгосрочным проектом, а потом уже в конечном итоге выпустить Дениску во взрослую жизнь. Кто знает. Завершается 32-й сезон Гомельского городского молодежного театра, и знаю, что под занавес коллектив также готовит премьеру для зрителей. Да, это традиция нашего театра. Мы стараемся закрывать сезон премьерным спектаклем. И в этом году у нас будет, я думаю, очень интересная работа. Год юбилейный, год 225 лет со дня рождения Александра Сергеевича Пушкина. И мы берем себе в репертуар, опять же, малоизвестное произведение Александра Сергеевича Пушкина «Русалка», пьесу его. Я думаю, что будет интересно, красиво. Режиссером-постановщиком будет Татьяна Самбук, известная минскому зрителю, я думаю, что очень хорошо. Этот режиссер, который работает на современную аудиторию, как мне кажется. И поэтому мы договорились с Татьяной, что мы посотрудничаем.
И я думаю, что будет интересно. То, что сейчас мы уже видим, ее задумки, это очень вдохновляет. Ну, а сам текст, конечно, «Русалки» самого произведения, он основан на преданиях, когда утопившаяся девушка становится русалкой. Пушкин тоже в своем произведении уделял внимание не просто фольклору, это все равно какие-то социально-философские проблемы. И я думаю, что мы раскроем это красиво, музыкально, и это будет иметь успех у зрителей. На гэтым культурным тыдні літаратурная грамадскасць адзначыла 100 год з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. З нагоды юбілею ў межах штогадовай акцыі «Быкаўскія дні» на тэрыторыі музея дачы Васіля Быкова зладзілі тэматычныя мерапрыемствы. А ў Беларускім дзяржаўным музеі архіве літаратуры і мастацтва да юбілею Васіля Владимировича адкрылася выстава «Сам на сам з вечнасцю». На экспазіцыі можна пабачыць рукапісы, тэкст выступлення перад саюзам пісьменнікаў, ліставанне з калегамі, напрыклад, з Рыгорам Барадуліным. Можна знайсці водгукі чытачоў, фотаздымкі, карэспандэнцыю, якую ён атрымліваў з усіх куткоў СССР. Фронтавікі яму шмат пісалі, і нават ёсць такі ліст, дзе яму напісаў фронтавік, які служыў з ім у адной дывізіі. Не ведалі яны адзін аднаго, а фронтавікі потым, хто застаўся жывыя, збіраліся ў Маскве штогод. І яму пішуць: калі ты наш, прыязджай, і нават калі не наш, ты ўсё роўна наш, бо так, як ты сказаў пра вайну, мала хто сказаў. Беларус упершыню ў Беларусі. На гэтым культурным тыдні шэдэўр Ільі Рэпіна прыбыў у Мінск з Санкт-Петербурга для ўдзелу ў выставачным праекце «Рэпін і вушні» у Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Гэтая карціна даволі знаёмая жыхарам нашай краіны. Менавіта яна 30 гадоў таму была змешчана на адной з першых паштовых марак Рэспублікі Беларусь. А зараз яна папоўніла экспазіцыю, прысвечаную 180годдзю з дня нараджэння мастака. Упершыню дзяржаўным рускім музеем спецыяльна для выставы быў прадстаўлены шэраг твораў, сярод якіх і «Беларус», напісаны Ільёй Рэпіным у 1892 годзе. Акрамя гэтага палатна дастаўлены яшчэ эскізы да карціны «Ідзі за мною, сатана» і партрэт Жыркевіча. Усе гэтыя работы аб'ядноўвае месца стварэння – сядзіба Здраўнёва ў Віцебскай вобласці, дзе часта летні час праводзіў майстар са сваёй сям'ёй. Илья Ефимович Репин, конечно, фигура исключительная для русского изобразительного искусства. Наследие его обширно и колоссально по объему сделанного. И, конечно, в первую очередь его наследие связано с высшими достижениями русской реалистической школы, но не только русской, но и мировой. Мінск шляхамі мары ўспамінаў. На гэтым культурным тыдні на сцэне Палаца Рэспублікі вядучыя калектывы і выканаўцы сталіцы прадэманстравалі багацце і шматграннасць культурнай палітры нашага горада. Канцэрт прысвечаны 80годдзю вызвалення Мінска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 50годдзю прысваення сталіцы ганаровага звання «Мінск горад-герой» стаў фінальным у шэрагу мерапрыемстваў маштабнага фестывалю «Беларусь, моя песня». Яшчэ да пачатку шоу наведвальнікаў сустракалі з музыкай. Увазе публікі кампазіцыі ваенных гадоў. Такая імпрэза стала часткай ужо традыцыйнай тэматычнай выставы. Галоўная ідэя праекта – сугучна-канцэртнай праграме. У фае была прадстаўлена своеасаблівая рэтраспектыва жыцця сталіцы падчас і пасля Вялікай Адчыннай вайны. Праект падзяляўся на некалькі частак. Адзін з блокаў быў прысвечаны мінскай вызваленчай аперацыі. Выстаўляліся асабістыя рэчы солдат пешай, гвардзейскай, пролетарскай, маскоўскай, мінскай мотостралковай дывізіі і танкавага корпуса. И в том числе при них была такая уникальная, наверное, редкая особенность. Это фронтовая концертная бригада, которая прошла тоже свой фронтовой путь, начиная вот с 28 июня 1941 года, когда был издан приказ о ее создании. И как раз-таки, войдя вместе с танковым корпусом, с танковыми частями, 5 июля в честь освобождения Минска давала своих первых 2 праздничных концерта. За всю гісторыю існавання Мінск згараў дашчэнту 18 разоў. Падчас Вялікай Адчыннай вайны было знішчана каля 80% забудовы горада, і менавіта адраджэнню сталіцы прысвечана яшчэ адна частка выставы. Яна дазволіла ўбачыць мноства жывапісных палотнаў, а таксама дакументы, сярод якіх асабістая кніжка аднаўляльніка. Асобны блок праекта прысвечаны увекавечанню мясцін, звязаных з падзеямі 40-х гадоў мінулага стагоддзя.
Увазе наведвальнікаў макет мемарыяльнага комплекса «Трасцянец» і мадэлі скульптурных кампазіцый. Сярод экспанатаў і ўзрывальнік, пры дапамозе якога захопнікі планавалі разбурыць вялікі тэатр. На заключительном этапе войны, уже в период освобождения Беларуси, Верховному командованию стало известно о том, что в Минске готовятся немцы к отступлению и собираются взрывать крупнейшие стратегические объекты, сохранившиеся в белорусской столице, как то Дом правительства, окружной дом офицеров, здание ЦК и здание театра. Гала-канцэрт майстроў мастацтва ў горада Мінска здзівіў сваёй маштабнасцю. Падчас імпрэзы на адной сцэне каля сотні калектываў, амаль 1500 артыстаў і панарама каштоўнасцей сталіцы. Праграма прадэманстравала творчасць легендарных прафесійных і аматарскіх аб'яднанняў. Увазе публікі, напрыклад, найстарэйшы харэаграфічны калектыў краіны, дзяржаўны акадэмічны ансамбль танца Беларусі, што існуе больш за 60 гадоў. Выканальніцкі талент змаглі прадставіць і ўдзельнікі калектываў, якія яшчэ не адзначылі свой круглы юбілей. 6 лет уже нашему ансамблю создан ветеранский ансамбль. «Споткание» называется. В нашем «Споткании» 10 человек. Все наши солисты очень грамотные, понимают и музыку, разбираются в этом. Понимаете, что это самое главное. Ключавую ідэю «Мінск шляхамі мар і ўспамінаў» вырашылі абыграць пры дапамозе аднаго з унікальных сімвалаў горада – метро. Так маштабнае шоу склалі 7 тэматычных станцый падземкі. Адкрывалі ж гала-канцэрт дзяржаўным гімнам Рэспублікі Беларусь у выкананні адразу некалькіх харавых калектываў. Па традыцыі быў прадстаўлены і пралог, што называўся «Палёт над горадам». Прыгажосць пластыкі цела адлюстравалі адразу праз цыркавое і балетнае мастацтва. Прадставілі на сцэне і знакамітую браму Мінска. Яна стала адзінкай, якая звязала 9,5 стагоддзяў гісторыі галоўнага горада краіны. Это костюм радзивилловской эпохи. Мы очень часто задействуем его, когда исполняем старинную музыку. Во время вечеров в замке Несвиж мы часто исполняем произведения самого Радзивилла. Адпраўным пунктам творчага вандравання па сталіцы стала станцыя з сімвалічнай назвай «Тэатральная». Цікава, што менавіта ў Мінску знаходзіцца трэцяя частка ўсіх тэатраў Беларусі. У гэтым тэматычным блоку былі прадэманстраваныя 2 нумары. Дывертысмент, напісаны Мацеем Радзівілам напрыканцы 18 стагоддзя, і кампазіцыя «Заздароўная» ад салістаў вялікага тэатра і студэнтаў творчых спецыяльнасцяў. Наступным прыпынкам у канцэртным маршруце была майстрова слабада, падчас якой гледачам прадставілі самабытнасць і багацце нацыянальнага фальклору. Праз народную музыку і танцы была ўвасоблена сувязь мінулага і сучаснага. На мове мастацтва былі агучаны самыя розныя тэмы. Некое виртуальное метро. Метро, которое перемещается, и мы следуем по этим станциям, а станции это есть некие блоки концерта, это блок, скажем, там Площадь Победы, это блок Парк счастливого дитинства, это тема молодежная, станция метро «Молодежная». Творчая каманда Белтэлерадыёкампаніі правяла здымкі гала-канцэрта. Убачыць яго тэлеверсію можна будзе ў хуткім часе у эфіры тэлеканала «Беларусь-3». Кульмінацыяй жа маштабнага фестывалю «Беларусь. Мая песня», які праз 15 гадоў вярнуўся на асноўную пляцоўку краіны, стане вялікае шоу з удзелам усіх рэгіёнаў. Музычны саюз гарадоў-пабрацімаў Мінск-Краснаярск. На гэтым культурным тыдні беларускую сталіцу ўпершыню наведаў з гастролямі адзін з лепшых калектываў Расіі – Краснаярскі камерны аркестр. Больш за 4900 кіламетраў праехалі артысты, каб пазнаёміць мінскую публіку са сваёй творчасцю. Аркестр на 100% складаецца з лепшых мясцовых музыкантаў. Многія з іх вучні Міхаіла Бянюмова, заслужанага дзейча мастацтва Расійскай Федэрацыі, стваральніка, мастацкага кіраўніка і галоўнага дырыжора калектыву. Творчая каманда валодае адзінствам школы, ансамблевай сыгранасцю і уласным творчым почыркам. Разам з музыкантамі на адной сцэне выступаюць вядомыя айчынныя і замежныя салісты. У Мінску далучылася да канцэрта віртуозная выканаўца на цымбалах Вераніка Прадзед. У праграме, што прайшла на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі ў межах дзён культуры Краснаярска ў нашай краіне, прагучалі сачыненні ад эпохі класіцызму да нашых дзён. Это как бы музыка, которая не имеет привязанности к какой-то конкретной стране, поскольку она уже относится к сокровищнице мировой музыкальной культуры. Серенада Чайковского, она представляет русскую музыку,
концерт Курьяна представляет белорусскую музыку, а музыка Вольфганга Амадея Моцарта представляет, собственно, мировую музыкальную культуру. Так что все очень гармонично и логично. Адмысловую праграму на сцэне беларускай дзяржаўнай філармоніі прадставілі на гэтым тыдні і расійскія выканаўцы Кацярына Мачалава і Волька Сільвестрава. Канцэрт «Домра без меж» адбыўся ў малой зале Мяргора Шырмы. На самой справе Кацярына Мачалава нарадзілася ў Баранавічах і да расійскай акадэміі музыкі імя Гнесіных у Маскве скончыла Віцебскую дзяржаўную музычную вучэльню імя Салярцінскага. Сёння ж яна выкладае ў Гнесінцы і гастралюе і ўдзельнічае ва ўсімагчымых фестывалях ад Сербіі да Якуціі і Японіі. Але не забываецца на радзіму. І сёлета, акрамя канцэрта для домры, мандаліны і фартэпіяна, правяла майстар-клас у Акадэміі музыкі. Мои концерты в Беларуси – это всегда самые дорогие для меня концерты. Я всегда очень жду этой встречи с моей любимой белорусской публикой. И я уже 17 лет не выходила на эту сцену, но именно на этой сцене для меня произошло очень важное событие. Здесь был конкурс, международный конкурс имени Жиновича, который дал мне вот какой-то очень большой толчок. И я очень благодарна вообще этим стенам, этому городу, этой стране за все, что она мне дала. Сапраўднае музычнае свята падарыў на гэтым тыдні публіцы Дзяржаўны акадэмічна-сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь. Заключны канцэрт 96-го сезона калектыў пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Александра Анісімова прымеркаваў да Сусветнага дня музыкі. Наша карэспандэнт Марыя Брэхун завітала на рэпетыцыю, пачула мелодыі, што падрыхтаваў аркестр для сваіх прыхільнікаў, якія з нецярпеннем ужо чакаюць сустрэчы з класікай пасля летняга перапынку. Доўгія і плённыя рэпетыцыі праходзяць на сцэне Белдзяржфілармоніі. Усё для таго, каб здзівіць слухача. Адзін з музычных твораў, які падрыхтаваў сімфанічны аркестр, гэта балеро французскага кампазітара Морыса Равеля. Асноўная тэма ўяўляе сабой мелодыю, якая пастаянна паўтараецца і граецца рознымі інструментамі. Паступова яна ўзмацняецца. Заключительные концерты, как правило, это праздник для оркестра и публики. Не потому, что мы прощаемся, наконец-то, слава богу, не поэтому, а потому, что настроение такое, знаете, приподнятое, потому что все-таки публика ждет от заключительной программы какого-то приподнятого настроения и у оркестра, и чтобы оно передавалось публике тоже. Поэтому мы начинаем с праздничной увертюры Шостаковича, пьесы, которые, в общем, несмотря на свою прошлую популярность, большую популярность, она в последнее время редко звучит. Но здесь дело еще и в вкусе руководителей. Мне, например, эта пьеса очень напоминает увертюру Руслана и Людмилы Глинки. И Шостаковича пьеса праздничная увертюра мне очень нравится. Асаблівым падарункам для гасцей стаў канцэрт для скрыпкі з аркестрам у новай рэдакцыі Сергея Бельцюкова. Беларускі кампазітар напісаў гэты твор спецыяльна для сваёй дачкі Ксении, якая солируе разом с оркестром. С самого начала я задумал скрипичный концерт для своей дочери Ксении Бельтюковой, потому что она блестяще играет на скрипке, она еще тогда была, в общем-то, достаточно юная, и все это, конечно, было достаточно интересно выглядело на сцене. И сейчас, вот на данный момент, я сделал совершенно новую редакцию этого концерта, в котором Ксения написала сама каденцию, новую свежую каденцию. Сергей Бельцюков доўга працаваў над стварэннем скрыпічнага канцэрта. Музыка гучала ў думках кампазітара да таго часу, пакуль на руках не з'явіліся ноты. Я продумал в деталях. Он написан в простой классической форме. Главная партия, побочная, средний эпизод, то есть коды. Все по всем классическим традициям концертов. И было не так сложно все это выстраивать, оркестровку продумывать. И потом, когда я уже сел за рабочий стол, я уже стал заниматься инструментовкой, углубился, старался придать сольному инструменту какие-то солирующие свойства, чтобы он выделялся в общей массе инструментов. Надеюсь, что это получилось.
Салістка Ксенія Бельцюкова вучылася ў рэспубліканскай музычнай гімназіі каледжы. Адразу пасля паступіла ў кансерваторыю ў Амстэрдаме. Зараз Ксенія Сергеевна працуе выкладчыцай, а яе вучні з'яўляюцца лаўрэатамі шматлікіх міжнародных конкурсаў. Сімфанічным аркестрам салістка выступае ўжо даўно і часта, але выйсці на сцэну з творам бацькі – гэта асаблівая адказнасць. С одной стороны, очень приятно и также очень волнительно, потому что, конечно, композитор задумал определенные вещи, и я стараюсь максимально точно осуществить все его задумки. Но для меня это, безусловно, огромная честь играть его произведения. Разам з сімфанічным аркестрам саліравала піяністка Алена Навуменка. Для слухачоў падрыхтавалі канцэрт нумар 1 для фартэпіяна з аркестрам Пятра Чайкоўскага. Цікава, што канцэрт нумар 1 стаў адным з самых вядомых класічных твораў у свеце. Алена Навуменка працуе сімфанічным ужо не першы раз. Яшчэ будучы студэнткай, піяністка выступала з аркестрам. Выканаць канцэрт нумар 1 Петра Чайкоўскага было марай Алены, якая спраўдзілася. Я еще прошлым летом говорила, что хочу сыграть первый концерт Чайковского. Это произведение, которое я у себя в голове вынашивала достаточно давно. И вот что я очень хочу его сыграть, выучить. И еще летом я предложила. Ну и, собственно, где-то в августе, в сентябре мне сказали, что да, будем играть. Сапраўднае музычнае свята для слухачоў падрыхтаваў дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь разам з салістамі, у чым упэўніліся Марыя Брэхун і Віктор Волчак. У Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце імя Максіма Танка адбыўся канцэрт студэнтаў і магістрантаў з Кітая. У праграме з паэтычнай назвай «Шлях квітнейшых красак» яны прадставілі сваю культуру. Для многіх гэты канцэрт стаў фінальнай кропкай у іх навучанні ў Беларусі. Сярод выпускнікоў з Кітая музыканты, харэографы, філолагі, вакалісты. Пазнаёміўся з імі і традыцыямі кітайскай культуры і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Васілёк і півоня растуць разам. Журавель і бусел лятуць побач. Яны разам прыносяць радасць, яны разам дораць надзею. Гэта вершы кітайскай студэнткі пра сяброўства з беларусамі. Пераканацца ў гэтым можна ў педагагічным універсітэце. У БДПУ навучаецца 245 студэнтаў і магістрантаў з Кітайскай Народнай Рэспублікі. Прадэманстраваць сваю творчасць вырашылі не толькі навучэнцы, якія праводзяць даследаванні ў сферы культуры Китая і Беларусі, але і тыя, што атрымліваюць іншыя кваліфікацыі. Они обучаются по 6 специальностям на факультетах эстетического образования, филологическом факультете, физического воспитания, институте психологии. И очень приятно отметить, какими талантами обладают эти молодые люди и как бережно они хранят традиции национальные и передают их из поколения в поколение. Какие прекрасные номера сегодня мы увидели в исполнении этих студентов. Это говорит о том, какой талантливой является эта молодежь. И особенно приятно отметить, что эти талантливые люди поступили в наш университет и заканчивают его достаточно успешно. Большасць удзельнікаў канцэрта з факультэта эстэтычнай адукацыі, дзе яны навучаюцца і харавым спевам, і знаёмяцца з беларускімі музычнымі інструментамі і вакалам, а таксама шукаюць адрозненні і падабенствы ў выяўленчым мастацтве. На факультете эстетического образования есть традиция. Студенты дают клятву в музее или в другом учреждении культуры. И в этом году по традиции выпускники факультета эстетического образования будут получать свои дипломы в Национальном художественном музее. 44 китайских студента уже станут выпускниками и вот в стенах уникального учреждения культуры. И у нас все мероприятия, такие торжественные, проходят в онлайн-режиме тоже. И поэтому на вручении диплома факультета эстетического образования присутствуют родители из Китая и наслаждаются и радуются за успехи своих детей. У БДПУ існуюць сумесныя беларуска-кітайскія ансамблі скрыпачэй і цымбалістаў, сумесныя хоры і вакальныя калектывы. Яны толькі за апошні месяц выступілі на пляцоўках Дома дружбы і Лошыцкай сядзібы, Белдзяржфілармоніі і Палаца Рэспублікі. Яны універсалы і вакалісты спяваюць на розных мовах.
с преподавателем я пою итальянском арии, и так и русские народные песни, как «Ах ты, душечка». Ах ты, душечка, красная девица, мы пойдем с тобой, разгуляемся. Падчас канцэрта прагучалі не толькі арыі і традыцыйныя народныя песні, але і кітайскія сучасныя папулярныя кампазіцыі, якія распавялі пра такія сімвалы Китая, як цмокі. А студэнты філалагічнага факультэта прачыталі вершы Александра Пушкіна ў перакладзе на кітайскую мову. Это разные. Когда мы выбрали части, у нас есть стихи, русский вариант и китайский вариант. Мы сначала хотели только один человек выбрали только русский и один только китайский, потому что когда они вместе, это сложно. У меня китайский вариант. 在那无望忧愁的折磨中，在那喧闹浮华生活的困扰中，我的耳边长久地响着你那温柔的声音，我还在睡梦中见到你那可爱的倩影。 Кітайскія студэнты яшчэ задумваюцца, па якой спецыяльнасці паступаць у магістратуру ў Беларусі. Гэтаму таксама былі прысвечаны творчыя нумары ў канцэртнай праграме. Вагаюцца і асаблівыя знаўцы пушкінскай паэзіі, якія ведаюць яе ў арыгінале як студэнт філфака Ян Чан. В утомлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Ну да, я собираюсь поступать в магистратуру, конечно, но пока что еще думаю, потому что я не знаю, либо работать переводчиком в посольстве или работать учителем русского языка, китайского языка. Я еще подумаю. Гледачы ў гэты вечар змаглі ўбачыць і нацыянальны кітайскі танец ранішняя кветка. Ён, як і назва канцэрта шлях квітнеючых красак, сімвалічны, бо школьнікі пад кіраўніцтвам такіх педагогаў павінны расцвітаць. Маўляў, дзеці гэта кветкі жыцця. Алесь Мойскі і Евген Шастакевіч спецыяльна для культурнага тыдня. Адзначыўся гэты тыдзень і сумнай навіной. На 73-м годзе пайшоў жыцця заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Мікалай Сацура. Вакаліст, кампазітар і аранжыроўшчык, ён быў у ансамблі сябры з самага пачатку і больш за 40 гадоў музычным кіраўніком калектыва. У творчым багажы музыканта каля 300 песень. Менавіта ён аўтар эстрадных шлягераў «Жывая вада», «Раздолле», «Сенавал» і «Каляды», якія ўзнеслі сяброў на вяршыню ўсесаюзнай славы і якім падпяваюць у розных кутках свету. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і фестывалямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.